Які указ падпісаў Лукашенка, пра што ён непакоіцца і чаго баіцца, а таксама, які сумны юбілей сёння адзначае Беларусь. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко працягвае паціху адпускаць палітвязняў. Сёння ён падпісаў чарговы указ аб памілаванні. На гэты раз выйдуць 37 чалавек, з іх 6 жанчын. Прапагандысты асабліва падкрэсліваюць, што гэта, маўляў, чарговы акт гуманізма з боку Лукашэнкі. Атрымліваецца, агулам за ліпень-верасень датэрмінова выйшлі 115 палітзняволеных. Але тут найбольш цікава, чаго Лукашенко чакае ўзамен, бо зразумела, што такія памілаванні гэта не гуманізм, а цынічны разлік на нейкія прэферэнцыі з боку захада. Магчыма, беларускія ўлады спадзяюцца выкарыстаць гэта як аргумент у спрэчцы з палякамі, якія пастаянна пагражаюць закрыць мяжу, чаго б Лукашэнку вельмі б не хацелася. Пра тое, што кулуарна перамовы ідуць, не хавае ніводны з бакоў, але ж на галоўныя патрабаванні, такія як адпусціць пачобута, Лукашенка ісці ўпарта не хоча. Таму працягнем назіраць. Хутчэй за ўсё, у сваіх найбліжэйшых выступах Лукашенка так ці іначай прагаворыцца пра сапраўдныя прычыны свайго так званага гуманізма. Ну і яшчэ крыху пра Лукашэнку, межы і праблемы. Сёння ён прыняў кіраўніка мытнага камітэта Уладзіміра Арлоўскага і на пачатку сустрэчы нарадзіў вось такі маналог. Работы меньше стало, конечно, на украинской границе, но с вашей точки зрения, какова там ситуация? И если сравнить бешенство со стороны наших соседей на Западе, позакрывали таможенные пункты, пропуск товаров, у нас их было 26 таможенных пунктов, сейчас 5 осталось, которые работают. Ну, естественно, можно было отмахнуться от этого, сказать, что мы, в общем-то, санкции ввели, не торгуем так с Западом, как раньше, но ведь транзитная страна. І вось тут варта адзначыць, што тое, што Лукашенко гучна і абразліва называе шаленствам, на самай справе выклікана яго ўласнымі дзеяннямі, бо закрыццё пунктаў пропуску – гэта адказ на атакі мігрантаў з тэрыторыі Беларусі і на саўдзел самой Беларусі ў вайне. Гэта па-першае, а па-другое, у тым жа маналогу Лукашенко прагаворваецца, што, маўляў, мы-то ладна, але ж транзіт. І тут яго перажыванне апраўданае, бо ён цяпер вымушаны балансаваць, каб не падвесці той жа Кітай і не дапусціць поўнага закрыцця межаў Беларусі і Еўропы. У Беларусь запрашаюць палітыка, які калісьці дапамагаў Лукашэнку пасля рэпрэсій. Гаворка ідзе пра прэм'ера Славакіі Роберта Фіцу. Цяпер Лукашенка павіншаваў таго 60годдзям і выказаў спадзеў на хуткую асабістую сустрэчу, магчыма, нават на беларускай зямлі. І цікава тут тое, што калісьці Фіца дапамагаў Лукашэнку наладжваць адносіны з Еўрапейскім Саюзам. Гэта было ў 10-е, калі сітуацыя была не настолькі маштабная, як цяпер, але трохі падобная. Фальсіфікацыя выбараў, пратэсты, рэпрэсіі, а затым і санкцыі супраць Лукашэнкі і яго паплечнікаў. Так што, магчыма, гэтае віншаванне такі своеасаблівы заклік аб дапамозе. Маўляў, прыязджай, паўтарым стары фокус. Красамоўныя наступствы кадравага крызісу ў беларускай медыцыне. Жыхары Светлагорска масава скардзяцца на доктарку-афтальмолага з мясцовай паліклінікі. Па словах мясцовых жыхароў, жанчына дазваляе сабе крычаць на пацыентаў, можа нахаміць без дай прычыны ці ўвогуле адмовіцца прымаць хворага чалавека. Прычым скаргі на доктарку паступаюць рэгулярна, але ж яна працягвае працаваць далей. Чаму так? Адказ вельмі просты. Кіраўніцтва паліклінікі не можа нічога зрабіць, бо гэтая жанчына адзіны такі спецыяліст ва ўсёй установе. Нават калі яе звольняць, то не факт, што атрымаецца адшукаць замену, бо па даных на чэрвень па ўсёй Беларусі не хапала каля 5000 дактароў. Працяг скандальнай гісторыі расійскага блогера, якога за анекдот у мінскім метро затрымала беларуская міліцыя і прымусіла выбачацца на відэа. У жніўні 21гадовы Глеб Дзямідаў прыехаў у Мінск і ў метро гучна расказаў на камеру нецэнзурны жарт. Відэа заўважылі сілавікі і схапілі юнака проста ў аэрапорце, калі ён ужо збіраўся вяртацца ў Маскву. У выніку блогера прымусілі прасіць прабачэння на відэа, а пасля яго абвінавацілі ў дробным хуліганстве. Хуценька асудзілі на 13 сутак і адправілі на Акрэсціна. Прычым малады масквіч перажыў усе здзекі, якія звычайна дастаюцца беларускім палітычным вязням. Па камеры скакалі клапы, а наглядчыкі не давалі матрас і залівалі падлогу камеры хлоркай. Акрамя таго, па словах Дзямідава, адзін з наглядчыкаў заўважыў ружовыя шорты хлопца і пачаў абразліва выказвацца пра яго арыентацыю. А па выхадзе блогера чакаў яшчэ адзін пратакол і яшчэ 3 сутак у камеры на Акрэсціна. Пасля ўсяго гэтага хлопца аштрафавалі на 30 базавых і дэпартавалі на радзіму.
Прычым сілавікі забаранілі блогеру уезд у Беларусь ажно на 10 гадоў. Одной рукой Лукашенко подписывая памілаванні, а другой адначасова набірае новых закладнікаў. Цяпер у Брэсце за ўдзел у паслявыбарчых пратэстах асудзілі адразу 11 чалавек. Усіх вінавацілі ў актыўным удзеле ў дзеяннях, якія груба парушаюць грамадскі парадак. У выніку абвінавачаныя атрымалі ад 2 гадоў хатняй хіміі да года і 6 месяцаў калоніі. Таксама ідзе падрыхтоўка да новых працэсаў над людзьмі, якія дапамагалі палітычным зняволеным. Цяпер такую дапамогу ўлады таксама прызналі экстрэмізмам і за гэта адпраўляюць людзей за краты, прычым абвінавачаныя пераважна жанчыны. У хуткім часе пачнуцца як мінімум 2 суда па такіх справах над 60-гадовай мінскай псіхалагіняй Наталіяй Верабей і жыхаркай Гродна Аксанай Ляпко. Ім пагражае да 7 гадоў калоніі. Беларусам прапануюць VIP-шопінг у Італіі. Усё ўключана. Пералёты, гатэль, а таксама, увага, інвалід першай групы. Такую паслугу арганізавала беларуская стылістка і блогерка Тацяна Кейзерова. За 1600 еўра яна прапануе паездку з Мінска ў Каўнас. Адтуль пералёт у Мілан, дзе кліентаў чакаюць 4-зоркавы гатэль і 3 дні закупак у модных аутлетах у кампаніі самой стылісткі. Але ж самае цікавае тое, што блогерка абяцала забяспечыць удзельніцам прыярытэтны праезд праз беларуска-літоўскую мяжу, на якой нярэдка ўзнікаюць шматгадзінныя чэргі. Але як жа магчыма абысці сістэму? Адна з чытачак нашай Нівы спытала ў Тацяны, як тая плануе забяспечыць той самы прыярытэтны праезд. І вось які адказ яна атрымала. Цытата: «У нас будзе маршрутка на літоўскіх нумарах і інвалід першай групы». Справа тут у тым, што людзям з інваліднасцю такой ступені дазваляецца праезд праз мяжу без чаргі. Гэтым і хоча скарыстацца знаходлівая арганізатарка шоп-тура. Атрымаў прысуд за карупцыю і адразу пайшоў працаваць начальнікам. Аршанскія СМІ апублікавалі фотасправаздачу з наведавання міністрам сельскай гаспадаркі Ліневічам некаторых калгасаў раёна. І на адным са здымкаў пазналі чыноўніка, якога толькі летась асудзілі за карупцыю. Злева ад Ліневіча ў камуфляжных штанах стаіць Андрэй Канстанцінаў. Яшчэ летась ён быў намеснікам старшыні Аршанскага райвыканкама, узначальваючы ў ім упраўленне па сельскай гаспадарцы. Але ў тым жа мінулым годзе Канстанцінава судзілі паводле карупцыйнага артыкула. Тады яму далі 4 гады умоўна. Пры гэтым такі артыкул звычайна прадугледжвае і забарону займаць кіраўнічыя пасады. Але ж не ў выпадку з Канстанцінавым. І былы чыноўнік цяпер спакойна працуе памочнікам кіраўніка сялянскай фермерскай гаспадаркі Старт ТС і нават фатаграфуецца з міністрам. У Жыткавічах вучні мясцовай школы нумар 2 незвычайна павіншавалі сваю класную кіраўніцу з днём народзінаў і ў выніку сталі зоркамі інтэрнэта. Кожны з падлеткаў падарыў жанчыне па адной розе, і такім чынам, калі настаўніца прайшлася па школьным калідоры, у яе назбіраўся цэлы вялікі букет. У выніку педагог расчулілася да слёз, а відэа сабрала больш за 1 200 000 праглядаў. Сёння ў Беларусі вельмі сумны юбілей. Роўна 25 гадоў таму, 16 верасня 1999 года, бясследна зніклі вядомыя апаненты Лукашэнкі, палітык Віктар Ганчар і бізнесмен Анатоль Красоўскі. Імаверна, яны былі забітыя, але целаў не знайшлі па сёння, а афіцыйнае расследаванне скончылася нічым. Ганчару быў усяго толькі 41 год, а Красоўскаму 47. Як пасля расказваў былы спецназавец Юрый Гараўскі, і Ганчара і Красоўскага забіў асабіста Дмітрый Паўлічэнка, на той момант камандзір міліцэйскага спецпадраздзялення. Ён нібыта зрабіў па 2 стрэлы ў сэрца кожнаму, а затым іхнія рэчы спалілі, а раздзетыя целы пахавалі ў загадзя падрыхтаванай яме. Ніякіх доказаў гэтаму акрамя словаў Гараўскага няма, але ж у 2000 годзе кіраўнік КДБ Мацкевіч і генпракурор Бажэлка спрабавалі арыштаваць Паўлічэнку па справе аб знікненні палітыкаў. Але ўжо праз пару дзён па асабістым загадзе Лукашэнкі Дмітрый Паўлічэнка выйшаў на волю, а Мацкевіча і Бажэлку адправілі ў адстаўку. Унікальная знаходка адшукалася ў Празе. Краязнаўца і даследчык Сяргей Кнырэвіч знайшоў у чэшскіх архівах некалькі фрагментаў Бібліі Францыска Скарыны. Лісткі, якім на хвіліначку 500 гадоў, былі знойдзеныя ў вокладцы невядомай кнігі. Па словах Кнырэвіча, раней гэтыя фрагменты не былі нідзе апісаныя.
У Польшчы залівае паўднёвы захад краіны. Магутны цыклон Барыс прынёс дажджы такой моцы і працягласці, што некаторыя рэкі павыходзілі з берагоў. У шэрагу гарадоў разбураныя дамбы і масты. Рух цягнікоў паміж Польшчай і Чэхіяй прыпынены. Загінулі мінімум 5 чалавек, каля 17 тысяч засталіся без электрычнасці. Прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск абвясціў аб падрыхтоўцы да ўвядзення ў краіне рэжыму стыхійнага бедства. Наша любимая рубрика «Без комментароў». На выходных Мінск святкаваў дзень горада, і, як звычайна, не абышлося без шапіту. У сеціве з'явілася дзіўнае відэа з цырымоніі ўскладання кветак каля стэлы «Мінск горад-герой». Што на ім адбываецца, сказаць цяжка. Чаму дзяўчынка, прабачце, зігуе, чаму адзін з салдатаў ці то гіганцкі робот, ці то жалезны дрывасек? У нас, калі шчыра, адказу няма. И дарите только доброту, чтобы на земле не было места злу, жестокости и войнам. Беларусь. Трагікамедыя сясцёр Груздзевых. Гэтыя прыхільніцы Лукашэнкі і так славяцца неверагоднай генерацыяй самага адборнага крынжу, але цяпер стала яшчэ весялей. У адным з эфіраў на радыё спявачкі заблыталіся, хто яны па нацыянальнасці. Во-первых, мы по национальности русские. Ну, мы русско-белорусские, Нет, да. Валя, ну у нас национальность... русские, да. Подожди, Валя, у нас в графе стоит национальность, мы русские. Мы И вот этот Валя, русские, Валя, я смотрела недавно в наше свидетельство о рождении, и я поняла, что мы русские. Ну, не поняла, я Белорусы, знаю. они более толерантные. Померкованные, вот так вот, да. Мы Но другие. на самом деле мы очень позитивные, мы очень добрые, мы очень искренние. Просто нас не надо задевать. И все. И тогда всем хорошо. Цяпер жа Груздзевы нарэшце разабраліся і самі апублікавалі адпаведныя дакументы. Аказалася, што невядома чаму адна з блізнятаў запісаная як беларуска, а другая як руская. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.